Вітаю, шановне гаспадарства, з вами Ярослав Стешык. Распачынаем аб'ектыў агляд галоўных навінаў Беларусі і свету. І вось што прынесла нам гэтая субота. Островецкая АЭС без немецких грошей. Попросить этот кредит у кого-то другого сейчас предоставляется довольно сложно, потому что европейские банки больше не будут ввязываться после всех событий. Блокада аўтамагістраляў на знак пратэсту. Сігнал і беларусам, якія сёння жывуць у канцэнтрацыйным лагеры ўнутры Беларусі, і еўрапейскім палітыкам пра тое, што беларускі народ змагаецца, ён не здаецца. Святлана Ціхановская сустрэлася з беларусамі Нямецчыны. Нямецкі Іпэкс-банк ануляваў крэдыт на 100 мільёнаў еўраў, які меўся пайсці на завяршэнне мадэрнізацыі электрасетак у Беларусі, каб было куды падзець энергію ад астравецкай атамнай станцыі. Адмены крэдыту дамаглося народнае антыкрызіснае ўпраўленне, якое змагаецца за пашырэнне санкцыяў супраць рэжыму Александра Лукашэнкі. Як гэта паўплывае на беларуска-расейскі атамны праект і што з іншымі праектамі Менск-Масква? Юлія Цельпук. Амаль 3 мільярды кілават на гадзіну з беларускай атамнай станцыі пайшло ў энергасістэму краіны цягам 7 месяцаў. Гаворка пра энергію, якую выпрацавалі ў перыяд доследна-прамысловай эксплуатацыі першага энергаблоку. Сёння паведамілі, што ашчадзілі 100 мільёнаў долараў. За гэты ж час па палітычных прычынах з Менскэнерга звольнілі 85 асобаў. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне дамаглося санкцыяў. KfW Ipexbank ануляваў крэдыт на 100 мільёнаў еўра для завяршэння мадэрнізацыі беларускай энергасістэмы. Попросить этот кредит у кого-то другого сейчас предоставляется довольно сложно, потому что европейские банки больше не будут ввязываться после всех событий в эту сделку. Россия изначально передала, скажем так, здесь это дело немецким банкам. Китай на сегодняшний день отстоит довольно отстраненно от этого всего. Нямецкі банк адмовіўся фінансаваць работы пасля таго, як шведскае экспартна-крэдытнае агенцтва AKN і кампанія Siemens вырашылі не прадаваць газавыя турбіны нелегітымнай уладзе. Кіраўнік навукова-даследчага цэнтру Мізаса, аднак мяркуе, што на фінальнай стадыі Росатам не пакіне свой праект без падтрымання. Москва вельмі рашуча настроена на тое, каб падтрымаць Беларусь, таму што гэта, ведаеце, не ў межах нейкай энергетычнай палітыкі, нейкіх камерцыйных праектаў. Гэта стратэгія барацьбы з Захадам. А тут усе рэчы, усе захады добрыя, таму я думаю, што калі не будзе еўрапейскіх грошаў, будуць расійскія. У гэты ж дзень намеснік міністра энергетыкі Міхаіл Міхадзюк паведаміў, што БелАЭС дазволіць краіне знізіць валютную нагрузку на 550 мільёнаў долараў на год, бо не давядзецца набываць газ на выпрацоўку электрычнасці. У энергетычнай галіне чакаюцца таксама страты да 350 мільёнаў долараў на год. Паводле экспертных падлікаў, «Газпром» у апошнім квартале сёлета плануе скараціць транспартаванне газу праз Беларусь шляхам Ямал-Еўропа. Расія будзе перапампоўваць значную частку паліва трубаправодам «Паўночная плынь-2». Гэта такі інструмент, які «Газпром» выкарыстоўвае для таго, каб атрымаць больш прэферэнцыяў альбо лепшыя варункі доступу менавіта да Белтопгаза. Белтопгаз, гэта розніца. І гэта актыў вельмі смачны, кажуць, і яго там можна, «Газпром» бы прыбраў да рук, яму ніхто не дае. Але ж асноўныя страты ўжо ўвосень гэтага года панясе не Беларусь, а Украіна. Ярослаў Романчук мяркуе, што ўсё цяпер залежыць ад пазіцыі ЗША адносна расійскіх праектаў. Сустрэча прэзідэнтаў Байдена і Пуціна ўжо 16 чэрвеня. Юлія Цельпук, Белсат. Прымусовая пасадка рэйсу Ryanair у Менску працягвае адгукацца. Прэм'ер-міністр Ірландыі сёння назваў дзеянні спецслужбаў і вайскоўцаў Лукашэнкі бандытызмам падчас угону самалёта. Паўночная Македонія, Чарнагорыя, Албанія і нават Сербія далучыліся да еўразвязу ў асуджэнні дзеянняў уладаў Беларусі. Бацькі Романа Пратасевіча, дзеля арышту якога беларуская авіяцыя перахапіла рэйс, сустрэліся з мэрам Варшавы Рафалам Часкоўскім і звярнуліся па дапамогу да Ангелы Меркель.
Беларускі крызіс сёння абмяркоўвалі і на саміце Вялікай сямёркі. Мы сфокусаваліся на рэжыме Лукашэнкі, на парушэнні базавых прынцыпаў грамадзянскай авіяцыі, на пытанні атакі на незалежных журналістаў, атакі на правы чалавека і на тым, каб Беларусь выконвала свае міжнародныя абавязальніцтвы. Так што мы падтрымліваем грамадзянскую супольнасць у Беларусі. Мы уводзім санкцыі, але нам трэба, каб Беларусь пачала выконваць фундаментальныя нормы міжнароднага права. У гэты момант улады Беларусі ўсё больш і больш скатваюцца ў статус изгоев. Лидеры Великой Британии, Німеччыны, Італіі, Канады, Японіі, США і Францыі разам з кіраўніцтвам Еўразвязу абмяркоўвалі беларускі крызіс паміж тэмамі хвалі рэпрэсіяў у Расіі і дзеянняў ваеннай дыктатуры ў М'янме. На рэжым Лукашэнкі лідары свабоднага свету будуць спрабаваць уплываць і праз Маскву. Сёння межы з Беларуссю часова заблакавалі удзельнікі мітынгаў адразу ў 3 суседніх дзяржавах – Літве, Польшчы ды ўкраіне. Беларусы, якія з'ехалі за мяжу ад палітычнага пераследу, патрабуюць ад сілавікоў вызваліць палітвязняў і адкрыць наземныя межы для грамадзянаў Беларусі. Ад Еўразвязу яны патрабуюць паскорыць эканамічныя санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі, каб хутчэй вярнуцца дадому. Ігор Станкевіч распавядзе падрабязней. Жывы ланцуг з бел-чырвона-белымі сцягамі ўздоўж дарогі і надпіс на асфальце. Жыве Беларусь. Ужо тыдзень працягваецца акцыя на літоўска-беларускай мяжы ля памежнага пераходу Мядзінінкай. Улады Літвы пакуль не далі дазволу на блакаванне дарог. Што беларусы замежжа, якія выехалі на працягу апошняга года, могуць зрабіць гэта працягваць звяртаць увагу еўрапейскага грамадства, суседнага грамадства на тую дзікую ситуацию, якая склалася у цэнтры Европы, у нашей Беларуси. Это просто вынужденная мера собраться здесь на границе, и мы даже готовы перекрывать дорогу, чтобы лишь на нас обратили внимание. Лукашенко довел страну до того, что из нее даже выехать нельзя, и мы требуем, чтобы были открыты границы, чтобы были выпущены наши родные, близкие, наши политзаключенные. Чарга з фураў з польскага боку на пераходзе Кукурыкі-Казловічы расцягнулася амаль на 13 кіламетраў. Кіроўцы кажуць, запоўнены тэрмінал, а поўдні з'яўляюцца аўты з бел-чырвона-белымі сцягамі. Каля 15 чалавек разгортвае сцягі і плакаты, садзіцца на асфальт і блакуе дарогу. Акцыя узгодненая з польскімі ўладамі. Беларусы Польши сёння блакуюць новы памежны пераход Кукурыкі-Казловічы. Патрабаванні тыя ж: вызваленне палітычных вязняў, узмацненне палітычнага ціску на рэжым Лукашэнкі з боку Еўразвязу і адкрыццё памежных пераходаў на выезд з Беларусі. В первую очередь хотим, чтобы Евросоюз и остальные цивилизованные страны как можно быстрее приняли очередной пакет санкций, и чтобы он действительно оказался ощутимым для кровавого диктатора Лукашенко. Потому что не можем мы согласиться с ситуацией, которая на родине. Ситуация, какая была критическая, такой и осталась. С августа, с сентября. Каждый день кто-то арестованный, кто-то битый. Акцыя заяўленая да вечара. Праз паўгадзіны пратэстоўцы здымаюць блакаванне і становяцца ў пікет уздоўж дарогі. Гэтым разам удалося затрымаць каля дзесятка цяжкавікоў з Беларусі. Это акция солидарности, потому что сегодня в Беларуси замежжа вышли на границе с Беларусью и в Украине, и в Польше, и в Литве, и в Латвии. И это моцный сигнал и белорусам, которые сегодня живут в концентраційным лагері внутри Беларуси, и европейским политикам про то, что белорусский народ змагається, и он не сдается. У Польшчы блакаванне дарогі адбылася і на памежным пераходзе Баброўнікі. А беларусы, якія мусілі з'ехаць ва ўкраіну, на некаторы час спынілі рух у пункце пропуску Новыя Ярылавічы. Ігор Станкевіч, Белсат. Святлана Ціханаўская працягвае працоўны візіт у Нямецчыну. Пасля сустрэчаў з кіраўніцтвам нямецкага парламенту, асноўных партыяў і кандыдатамі на пасаду канцлера, Ціханаўская сустрэлася з беларусамі Нямецчыны, якія вельмі цёпла прывіталі яе на мітынгу ў цэнтры Берліна.
Там была и наша корреспондентка Алина Коушик. И яна зараз з нами на відэасувязі. Алина, прывітанне, распавядзі, калі ласка, што было самым важным у сённяшніх сустрэчах Святланы Ціхановскай? Вітаю, Ярослав, вітаю, шановні глядачі, вітаю вас з усходняга Берліну. Зараз мы знаходзімся каля Генцельманскай царквы, дзе толькі што скончылася адмысловая малітва за Беларусь. На ёй прысутнічала Святлана Ціхановская, Тацяна Хоміч, таксама прадстаўнікі беларускай дыяспары. У часе гэтай малітвы таксама узгадалі і нашых сябровак, калежанак Кацярыну Андрэеву і Дашу Чальцову. Агулам все прысутныя маліліся за тых людзей, якія зараз знаходзяцца ў турмах, і за ўсіх тых, хто змагаецца за свабоду ў Беларусі. Гэта быў апошні пункт праграмы Святланы Ціхановскай на сёння, але перад гэтым, як ты узгадаў, Ярослав, Святлана Ціхановская сустрэлася з прадстаўнікамі дыяспары на Потсдамскім плацы у Берліне. Было вельмі шмат людзей чырвона-белых сцягоў, але самае галоўнае, што Святлана Ціхановская, а таксама Тацяна Хоміч і Марыя Калеснікава у ліцэ Святланы Хоміч, у асобе Святланы Хоміч атрымалі пашпарты вольнай Беларусі, з чым былі вельмі ўсцешаныя. Гэта была вельмі цёплая сустрэча, як заўсёды цёплая сустрэча. А калі казаць пра палітычную павестку дня, то Святлана Ціхановская таксама вельмі актыўна працавала, і з папярэдніх вынікаў візіту можна называць тое, што будзе працягвацца і ўзмацняцца вось гэты працэс, які 10 нямецкіх адвакатаў завялі супраць Александра Лукашэнкі. Ішла размова таксама па тым, каб справу Ryanair разглядаць у ІКАО, гэтай міжнароднай авіаарганізацыі, каб таксама ўзмацніць гэты працэс. У канцылярыі канцлер Нямецчыны Святлана Ціхановская размаўляла пра сектаральныя санкцыі для Беларусі, пра тое, каб Нямецчына іх падтрымала. Ну і таксама асаблівы пункт праграмы – гэта сустрэча з актывістамі дыяспары. У Нямецчыне дзейнічае арганізацыя «Разам», якая гуртуе всю беларускую дыяспару. Яны вельмі актыўныя, вельмі шмат дапамагаюць не толькі рэпрэсаваным, але і ўсім беларусам, якія знаходзяцца тут. Так што заўтра апошні дзень візіту Святлана Ціхановская наведае з'езд партыі зялёных, адной з асноўных партыяў Нямецчыны, дзе выступіць. Так што вось такая палітычная павестка. Дзякую. Студыя. Дзякую, Аліна. З намі на відэасувязі з Берліну была Аліна Коушик. А мы працягваем. Наши ўсходнія суседзі, замежныя суседзі сёння святкуюць Дзень Расіі. У Беларусі, як ні дзіва, таксама адзначаюць гэтае свята. Менск упрыгожылі расійскімі трыкалорамі. У верхнім горадзе мясцовыя ўлады зладзілі масавыя гулянні. А што думаюць пра гэтыя святкаванні і пра стасункі з Масквой самі менчукі? Мне интересно, почему в таком случае у нас не празднуется День Беларуси? Почему мы в своей стране должны отмечать день, который посвящен другой стране? Почему мы с таким же успехом не отмечаем, например, там, День Германии, День Испании или День Соединенных Штатов? Если Россию рассматривать как российский народ, то это только плюс. Если Россию рассматривать как государство, то, наверное, связи с плохим не хочется иметь. В Беларуси много людей из России, и, в принципе, ничего страшного, что люди отмечают праздник в чужой стране своей страны. Это ничего страшного, пусть отмечают. Главное, чтобы ничего плохого не делали, я считаю. Беларусь должна оставаться суверенным государством, но без дружбы с Россией или с другими государствами будет довольно плохо. То есть Беларусь сейчас довольно сильно зависит от России, как-то резко рвать с ней отношения, это не совсем хорошо. Экономическое слияние меня очень сильно смущает, потому что мы же вроде как суверенное государство, а тут получается, что никакого суверенитета, то есть мы его просто отдаем. Я считаю, что Беларусь должна быть своей страной с своими интересами, а не на сближение. У нас сейчас трудная ситуация в стране, и я негативно отношусь к России в целом. Беларусы Вільні сумесна з фондам спартовай салідарнасці зладзілі ў сталіцы Літвы марафон за свабоду. Гэта дабрачынны велапрабег, сродкі ад якога пойдуць на дапамогу сем'ям палітвязняў, а таксама пацярпелым ад рэпрэсій спартоўцам. Велакалонну беларусаў замежжа узначалілі экс-капітан жаночай зборнай па баскетболе Кацярына Сныціна і оперная спявачка Маргарыта Ляўчук. Это инициатива с фонда
планировали организовать велопробеги по всему миру. И на сегодняшний день к этой акции присоединилось более 17 стран мира. 17 диаспор во всем мире сели на свои велосипеды и поехали гонять во всю мощь. Сапраўды спорт это вельмі добра і вельмі шмат людзей, якія падтрымліваюць нас, мы на одной думке і мы вместе вельмі разом. Деньги пойдут на помощь семьям политзаключенных и репрессированным спортсменам, поэтому мне поучаствовать невозможно. Ну и посмотрите, какое количество невероятных белорусов прямо здесь, прямо сейчас. Это просто радость быть вместе с ними и слышите звук. Белорусы едут. Пакуль гэта ўсе навіны ў нашым выданні, падрабязнасці дасяжныя на нашай старонцы і ў тэлеграм-канале. А я з вамі развітваюся і зычу добрага вечара разам з Белсатам, па-беларуску і без цэнзуры.